можна, але я паспрабую іншую гульню, якую я насамрэч хацела сёння пагуляць, але я не пэўная, што ў мяне адначасова пойдзе і стрым, і яна. Але варта паспрабаваць, праўда? Я яе не запускала, я вельмі хачу яе пагуляць, ось проста каб здзецца. Мне здаецца, што я нават яшчэ вось як распачала стрыміць, я хацела яе пастрыміць. Таму хаця б паспрабую, а там уж як пойдзе. Зараз я яе захаплю. Дзе? Вось яна. І зараз змяню апісанне для тиктока. Таму што тикток ён асаблівы, вядома. Пакуль музыку. Вітаю, магільшчык. Вітанкі, Євгеній. Сажволены. Націскаем любую кнопку. О, люблю на геймпадзе, калі гульні. Гэта проста капздец. Адразу прыемна. Так, што ў нас па наладах? Ага. Што памогла? Блін, гэта кінцо, я спадзяюся, там агучкі не будзе, бо гэта кабзда. О, налады максімалкі не гэтым разам. Няхай. О, гэта таксама мусіць быць на сярэдніх. Ну, тэкстуркі могуць быць высокія, эфекты таксама. Ой, не. Ну, паспрабуем так пагуляць. Всё. Ура. Ой, знова бот. Ты глядзі, як табе шансуе Хедхампер. І знову лыжкай. Херак. Добра. У нас ужо іншая гульня. Ой, яе амаль не чутно. Гэта зараз выправім. Капздец, яна ціхая. Зараз я гэта выправлю, спадзяюся. Агулам што ў нас? Хоп. Чуеце штосьці? Амаль не чутно. Ё-маё. Як не люблю гульні, у якіх ты, калі робіш нейкія налады. О! Чуеце нешта?
Я буду яшчэ выкручваць для вас. А, ўсё? Супер, супер. Просто не люблю гульні, у якіх, калі ты наладжваеш музыку, вось не падстройваецца нейкая музыка, каб няма кшталту тэставых такіх гукаў, бо цяжка. Я, дарэчы, сёння нават у мяне лук, бачыш, такі тарэадорскі. Таму ты гэта на тарэадораў булку не крашы. Сёння у будынку тарэадоры. Добра, абіраем. Поехали. У бостонскім двары пануе хаос. Аб'яўлены чырвоны код. Гэта значыцца, наступіў сур'ёзны крызіс. Прынц выклікае да сябе млейшую галебу. Што бы гэта не значыла? А халера яго ведае. Зараз даведаемся, хто у нас прынц. Вампіры жывуць сярод нас. Самі таго не ведаем, мы строім для іх, будуем для іх гарады, берем удзел у іх войнах і сталяем у холад. Фракцыі, самая крупная з іх камарылля. У сваіх даменах галоўныя у камарылі падтрымліваюць Масгарад. Гэта такі усе сусветны загавар, каб ніхто не даведаўся пра вампіраў. І парушэнне Маскарада караецца апошняй смерці. Літаральна камары. Вампірскія фракцыі Бостона даўно вядуць міждусобныя войны, і пасля асабліва жорсткага канфлікту новы прынц Хейзел і Іверсен карацей, я не паспяваю. Прабачце, я б, напэўна, паспявала ў нармальным гэтым стане, але прабачце, я пад лекамі, я не думаю, у сэнсе думаць мне складана зараз. О, сёння ў нас свята. Найс. Што ў нас па святу? А ведаеце, што прышпільна? Гэта ў Бостоне адбываецца. Я калісьці ўдзельнічала у ларпе. У ларпе па Vampire the Masquerade, і гэта было ў Бостоне. I don't know. Try this. Focus on your vision. О, Додзі, дзякуй вялікі за тое, што застаешся ў каціны сям'і ўжо 10 месяцаў. Дзякуй вялікі. It's too late. It's too late now. Кагосьці жруць. Не дажралі, паходзе. О, дзякуй за шатаут, дзякуй. They're coming. Я цябе таксама радая бачыць. Не цісніце на Тодзі. Лейша. О, гэта я. Я бац. Я вентру. Did you feel it too? Take your stuff. We're getting out of here. We've got a problem. Ёсць праблема. Call them Чым back. праблема?
А, гэта наша прынц. Ням. What's going on? It's the prince. We must go quickly. Яна паходзе ягоны гэта гуль. Ха. Ой, дзякуй вялікі за падабайку. О, ля, ну якая жанчына, вы паглядзіце Come на on. яе, ну. Damn it! Hurry up! Calm down. Maybe it has nothing to do with the party. You know full well I was in charge of it. If anything goes wrong, it's my head on the chopping block. Fuck! Damn it! It took Hazel months to convince the Hartford Chantry to ally themselves with us. So they finally accept, and then bam, a code red. There's never been a code red in Boston, damn it! This has gotta be bad, MM. Дыялог. Навыки. У дыялогах для некаторых адказаў неабходна выкарыстоўваць навыкі. Узровень вашага навыка параўнуецца з узроўнем навыка суперніка. Той, у каго ўзровень вышэй, перамагае. Выкарыстоўваць навык у ўзроўня 0 нельга. Пры выкарыстанні Бульбаед, дзякуй вялікі за тое, што застаешся ў кацінай сям'і. 12 месяцаў. Уже годзік, коткі. Дзякуй. Божухна. Дзякуй. Выкарыстоўваецца воля. Як ваш супернік перамагае, вы атрымліваеце некалькі пунктаў волі пасля заканчэння дыялогу. Куль складаненька, але окей. Ну, гадавіна. Вітанкі. Добра. Ага, псіхалогія. У нас псіхалогія гэта 1. Гэта... Так, у нас другі ўзровень. У суперніцы 1, то бок найс. Але мы выкарыстаем 3 пункты волі. Яны нам могуць спатрэбіцца. Не, тут мы не можам. Паехалі. Няма чаго хаваць. It's not like you had Дзякуй anything to вялікі, do with it. дзякуй. I'm sure. You don't get it. I was in charge of organizing the party. But security is Jara's problem. Yeah, normally. except Jara is a member of the Primogen. I'm not. But you're a harpy. The prince will cover you. You know she's always looking for an excuse to take him down a notch. We'll see. What do we do next? When everyone's safe, we move on to phase 2. We clean house. Хочу ведаць пра Did you say this is the чырвоны. first code red in Boston? Ever since the fall of London, protocol is no longer a laughing matter. Whatever. They've been harping on that for 4 years now. They took away our internet access. Our smartphones. It's called risk mitigation, that's all. A code red is an alarm signal that's sent to everyone to say, watch out, we're all in danger. And everyone runs to shelter at the nearest safe house. For us, it's with the prince. It could have been worse. I'd have preferred worse. You're not even listening to me. What do you mean by we clean house? Getting rid of our archives, our documents, anything that might betray our network and relationships. Ой, капздец, то бок штосьці здарылася, і цяпер нам трэба максімальна зачысціць за сабой сляды і, карацей, надол залегчы. Ну, гэта такое сабе. Не перад класнай не перад крупнай дамбой. Такое. Не, ну слухайте, пакуль ідзе файна, а давайте паспрабуем
ляснуть выше графон. На высокий. А? Як вам такое? Нехай високий буде. Ой, уже трошечки поході. What comes after phase 2? Just pray that it never comes to that. Come on, tell me. We run, we leave everything behind, and we go into hiding, as far from here as we can. There's no way I'm leaving Boston. Everything I have is right here in the city. It took me years to build my clubs. Не, ну I've worked too всё. hard to give it up now. You won't have a choice. I know you hate coming here. Are you gonna be all right? What do you think? I know how to behave, Jay. Yeah, I know. Just keep your cool, and it'll be fine. Капец у вас гэты ліфт едзе. О, все. Ура. Ah, my little darlings. You're here at last. Так, ми прийшли. The fear that something horrible had happened to you terrified. Капец, слухайте. Нешта з волосами, яны жудасна выглядають. Ага. То бок нормально гэта не наладжваецца. О, аўтаматычныя налады. Як наконт аўтаматычных наладаў, калі такая функція ёсць? Ну. А. Все на максималке. Я зразумела. No call for theatrics, Мы April. будем The узрываться. prince asked to see you as soon as you arrived, Amin. I wouldn't dilly Ну, dally хотя if б I were you. выглядає примально, As for you, більш-менш. Journey, Волоси someone's все одно triggered a cold пластикові, але if anything has окей. happened over there, I'll hold you personally responsible. Дыялог. О, мы можем падчас дыялогу выкарыстоўваць дысцыпліны прышпільна, і гэта за балы крыві, вядома. Тут усё нормально, тут мне ўсё зразумела. У вампірах ёсць звышнатуральныя здольнасці, якія яны атрымліваюць у карце, яны атрымліваюць гэта у залежнасці ад свайго клана. Вітанкі, Робін Гоген, вітанкі. І дзіця Беларусі таксама вітанчыкі. Кіану Рыўз да нас прыйшоў, матка боска. Карацей, вось гэтыя навыкі асаблівыя, гэта дысцыпліны. Некаторыя дысцыпліны можна выкарыстоўваць у дыялогах, як і з навыкамі перамагае персонаж, у якога ўзровень дысцыпліны вышэй. Так, мяне чамусьці вырубіліся навушнікі. Хвілінку. Чаму яны вырубілись? Ну, все супер. Не ўсе дысцыпліны даступны кожнаму вампіру. Некаторыя смертныя могуць мець асаблівыя здольнасці, але большасць з іх не мае ніякай абароны ад дысцыплін. Так, пры выкарыстанні паказча голаду, ну гэта пункты крыві насамрэч называюцца. У гэтага паказчыка ёсць значэнне, якое нельга перавышаць. Ну, гэта я ведаю, што калі пунктаў крыві застаецца замала, то пачынаецца, ну, вось гэтая бязглуздасць. Апановвае звер. Вось, я успомніла. Звер. Усё становіцца бліжэй, і можна напасці на кагосьці, і пры гэтым яшчэ страціць чалавечнасць. Мне вось цікава. Ага. Ну, вядома, мы можам карыстацца толькі веліччу, бо наўрад ці у нас ёсць шанс на... Ну так, у нас няма. Успех... Паўсюль поспех 0? Seriously? Просто зараз усё ўсрэм. Мы яе не зможам, тому што ў яе
вышэй гэты паказчык, гэта па-першае, а па-другое, яна, магчыма, яшчэ і пакаленнем за нас. Ну, ніжэй, а гэта значыцца, што яна больш моцная. Ну, пагнали, паспрабуем. You know, back in the day, nobody could bat an eyelash without you knowing about it. You must know exactly what Jay is being blamed for, don't you? Imem. My dear Imem. I adore you. Really, I do. But darling, please. You're way out of your league here. This alliance with the Hartford Chantry is crucial. The prince is on edge. We can't get through to anyone over there. What does this have to do with Jay? She was in charge of the whole thing, for goodness sake. Listen, both of you. From now on, I don't want to hear another word out of either of you. The prince is furious. Journey, you're coming with me. I don't see why. And as for you, Hazel wants to see you. Right now. У нас ёсць цяпер рыса ведаць сваё месца. У нас ёсць кодекс. Вельмі класная штука для тых, хто, напэўна, не шарыць за свет цемры. Ну, кланы. А, вось інфа. Мы, напэўна, увогуле вось гэтая пані на тарадорку выглядае. Ой, не, рано. Это у нас про Бостон. Вось гэта Камарылля, і яна тарадорка. Окей. 12-е пакаленне? Ды яна лахушка. Камон! Лахушка 12-го пакалення. Яна ўжо гэта слабакроўная, это, дарэчы. Вітанкі, лахушка. Ой, дзякуй вялікі за падабаечку. Ну, кшталту, а мы якога тады пакалення? А, вось гэтая пані 12-го. І я... Ой, фу, мы слабакроўныя. Ну, яна дакладна тарадорка. А, гэтая пані малкавіянка. Ага. Ну, ёй амаль 100 гадоў. Блін, прышпільна. А, яна... У яе пачаўся раман з вампіркай. А. Пасля, карацей, інтрыгі мясцовыя, яны сапсавалі іх стасункі, блін, ну гэта адстой. Ось. Мае рысы. Рысы гэта плюс ці мінус эфекты, якія ўплываюць на здольнасці персанажа. Рысы раскрываюцца толькі калі ты іх атрымліваеш. Окей. Так. Ну, і высокі і нізкі ўзровень голаду даюць часовыя чарты, рысы. І падазрэнне. Ну, пакуль. Мне падабаецца апісанне. Звер побач. О, Еріл, паходу. Так, хвілінку. Зараз зраблю бірыльчык. Всё. Яна цемнаскурая, мне здаецца. Вось гэтая пані.
Ну, я ось поході, ось, я ненадійний агент. Я занадто шмат уваги на себе беру. Уф. Ось, тепер я отримала рису «Ведай своє місце». Окей. Таланты. Таланты павялічваюць моц наших здольнасцяў. Трэба паўтараць пэўныя дзеянні, і тады ў нас будуць развівацца таланты. Ага. Прышпільна. Мне падабаецца. Цікавая механіка. Добра. Ідзем. Луку я, які я просто It's паглядзіць. gonna be a long night. Так, ночка будзе вельмі цяжкая. Але Miss ё-маё, Lewis, welcome. просто паглядзіце на гэты лук. О, Good вот evening. так. Ага. Толькі гудывні. Добра, калі толькі гудывні. У нас крыві трошечки мало, нам бы покушать. Так, кого тут треба хейтить, з ким сябраваць, спаданы? Ты хто? Who's she, Caleb? Mem Lewis. She smiles like a toreador. Letters etched in bold right upon her teeth. What about that bearded guy who's swallowing his bile? Dejan Siaka. A Tremere warlock, then? Keep him at a healthy distance. With a sideward glance, he could make the blood in your veins boil. Is court attendance usually this sparse? О, тепер ми за його гуляємо. У нас 0 пунктів у крові. Іу, страшно. Так, так, туди ми, сюди ми. Under ordinary circumstances, there would be more of us here. Is it because of the Code Red? Could be. We should have all been at that party. But a Так, code ми red is a code далековато. red. No one can leave. I'd hate to be Caius right about now. Why? He's second honcho of house security. This promises to be a busy О, night. I know what Носферату. you mean. It's one thing to have been told that the Nosferatu don't age well. It's another thing to see it for yourself. Він It's by ще no нормально fault of her виглядає, камон. Do you think you'll be able to ask the prince tonight if you can embrace me? No. Now is no longer the time. Ось, а чому гэта називається тут становлення? Є ж, до речі, поняття. Абдымкі. Абдымкі – гэта працэс, калі ты пераўтвараеш чалавека ў вампіра. Мне так падабаецца гэты тэрмін. Просто. Не, ну можа яно ў 5-й рэдакцыі называецца становление, але Ew. And he is your child? Mr. Beryl Underwood. Який він не дуже файно виглядає. Tread lightly. He's a member of the Primogen. They're the check to the prince's power. The check and balance. They backed Hazel when she rose to power after Quentin came. They'd hoped to control her. What? Things didn't go as planned? I just have a feeling she will surprise them. Never forget that the court is a chessboard. We are Так, monsters. інтриги We повсюль. sacrifice pawns. Гэта вампірські. If you want to be a major piece, then behave accordingly. But Nothing can happen to you here.
We're in the prince's Так, house. She must тут be finished by now. правила for Элизиума me. мусять This won't take long. дзейнічаць. Таму It's out of the всё. question, MM. I won't let her get away with this. All right. Calm down, Dijon. Where's Journey? What's it to you? Don't start with me. She was in charge of the party. She has to take responsibility for this. Leave her out of it. It's too late for that. Don't waste your time covering for her. She's not a kid anymore. I haven't heard from my child, and no one's able to get through to them over there. Go on then. Go and save Imani and stop wasting your breath. There are rules. Need I remind you? We're all stuck here. Адчуваецца, што стараватая You're such a гульня, good твары boy. такія You'll страшненькія. never Ёй толькі change. пару Dijon! гадоў, мне здаецца 3. What? Oh, come on, Hilda, she needs to grow up. Leave Якая us. жанчына. Уф. Ну, Мен прыгожа, кабздец. І о, I don't need your help. мамі. Mem, please. Stop calling me that. I was worried about you. You still haven't moved on, have you? You're always А, getting in гэта my way. наша екс. Lower your voice. People are staring. Добра. Дыялог. Памацненне, узмацненне дазваляе часова павысіць узровень навыка на 1 ці 2 адзінкі. Чым больш узмацнення, тым вышэй яго кошт у пунктах волі. Яго можна узмацняць толькі тыя навыкі, паказатель якіх больш за 1. Дысцыпліны альбо веды нельга усіліць. Окей. Ага. Зразумела. О. Дыялог. Нічыя. Калі ўзроўні навыка ці дысцыпліны раўны, і рэзультат канфлікта лічыцца неясным. У гэтым выпадку на верагоднасць перамогі ўплываюць бонусы ці штрафы. Таксама можна скарыстацца пунктамі досведа, каб атрымаць перавагу. Ізі. Ну вось. Я ўжо атрымала. Я больш нічога не магу тут зрабіць. Поспех толькі 30%, ё-моё. Добра. Я таксама павялічыла свой навык. Калі мы паводзім сябе занадта агрэсіўна, то супернік можа таксама павялічыць свае навыкі. Добра, мы не You на know тое what this нарваліся. code red is all about. You're in the Primogen. You must know something. I'm in the same boat as the rest of you. Так, атрымліваецца, хто гэта? Гэта Рылі. О, якая пані. Ага, 11-е пакаленне. Ну дакладна, гэта наша экс. Так. Жэсць, яна ўжо не маладая. Але я ведаю, што гэта нармальна ў 5-й рэдакцыі, што ўсе ўжо слабае пакаленне. Але, пасля аніверсары і 3-й рэдакцыі, канешне, дзіўна, таму што там можна было гуляць за 8-е, за 9-е, а тут, 11. Таму што чым ніжэй паказчык пакалення, тым больш моцны вампір. А тут атрымліваецца, нават 11-ка нас уклала. Apparently, it was from one of Moore's retainers. That's all I know.
Who's that? Jason Moore. Don't you remember him? He's the human who manages our interests when the sun comes up. He handles our assets, errands with the banks. What does he have to do with this? I don't know. It now seems that Miss Hazel Iverson, the mighty Prince of Boston, is no longer on speaking terms with the Primogen. As if now were the Пец. ideal time. Примаген She asked to see 11-го me. поколения. Do you know why? До My best чего guess свет is that she'd like to докатился? talk to you about О, Journey. Of course. I always warned you that girl was trouble. Yeah, sure. I've gotta go. Hazel must be upstairs. I'd better hurry. What about Jara? I haven't seen her. Counselor Rory is not Yeah. here, nor is Dr. Dunham. Mr. О, Leto's у меня тут teams are trying to стереогук. reach them. У кого зараз стереогук, так само Nobody's чують. answering? No. Чуєте? Пришпільно. Так, а що нам знову до принца вести? Так, нам треба... А, до принца гэта куди? Now's not the time to make waves. Is there a problem? Ні-ні-ні-ні. Shitty night, huh? Но ночка докладно говно абсолютно. Sorry, that's not possible. Окей, окей. Я розумію. О, Hey, ти хто? Abby. Hey, Mem. Abby, do you know what's going on? I'm sorry, but I can't. Please? I feel like I've been plopped down in the middle of a minefield. There are rumors about Journey. Rumors about how this is all her fault. Did you know that Jay was in charge of the party? Shit. I bet she's gonna take the fall for whatever happened. I don't think she's involved, but we've got to be on our guard. Інтриги, капздец. Повсюль одні інтриги. They've all got such long faces. Но у всіх твари на поховання. Ma'am, we haven't seen you here in ages now, have we? Let's holster our weapons. I'm only here because of that goddamn code red. Blunt and to the point, as usual. With a bit of luck, your suffering will be over soon. How's business these days? Why? You wanna invest? Сказав, що терпеть мені не шмат засталося, ё-моё. Так, ой, тут он нас розкидає. Не-не-не. I'm shocked to think you put so much as a penny into one of my clubs. They don't bring in enough for your taste, Beryl. You're right. I'm not interested in them. Now, if you don't mind, I'd like to be alone. Мы не будем I'm на его waiting for нарываться, Caleb. потому что нам сказали, что ён небезпечный чал. Тому треба валить. Ось, я думаю, нам сюда... як тут стріляв. Не, ми отсюль прийшли. Так? Подобно на то, що ми отсюль прийшли. Так. І ну яка ж я напригожа. I hope he's all Просто. right. Ну, добре, ідем. What a shitty night. Hazel must be pissed. Ну, ночка справді гауніща. What the hell could she want with me? Што гэта ці гэта мы нейкае падобна на шпіталь. Гэта мусіць быць шпіталь. Вайб шпіталю з Bloodlines. Абсалютны.
що відбувається. О. А, яна малкавіанка. Is everything okay, Mom? Penny for your Яна... thought? Nothing, Pumpkin. What were you saying? You saw Яна може pictures бачить again? будучиню. You're not going back to the Institute, are you? Інститут. Ага. Гэта спецыяльнае месца для малкавіян, якія не могуць быць дастаткова нармальнымі, каб не паліцца перад людзьмі. Вось. І у іх не будзе, у іх тады менш галюцынацый. Вось. Цікава, як яны гэта робяць. No, don't fret. I'm gonna stay here with you now. I don't like it when Richard takes you away. He's my Яна psychiatrist. сапраўдная He's helping me so I can be with you. дзяўчынка, Mom has a капец. little trouble sometimes. Remember? I see things that haven't happened yet. And I forget others. Yes, Я I know. релейчуся. And you have to slumber so you can rest all alone sometimes. But 3 years was too long. Їй не було 3 годи там. It seemed like an eternity without you. I missed you too, Mom. I need my sweet little monster. Mom? What's going on? Так, што мы ведаем пра яе? Дзяўчынка-вампір? Неяк яна занадта здаровай выглядае для вампіра. То бок, гэта сапраўды яе дзіця, і яна назаўсёды застанецца маленькай дзяўчынкай. Таму што яна... Ага. Яна 11-го пакалення, значыцца, Лейша 10-го? 12-го. А, гэта не сапраўднае яе дзіця. Окей. Яе станаўленне ў 39-м годзе. Алейша таксама ў 39-м. Але дзіўна, няўжо такое адчуванне, ведаеце, што нібыта дзяўчынка пераўтварыла маці, а не наадварот. Дзівоса. Так, у мяне разрадзіўся контроллер, я зараз подключу яго. Раз штосьці. Ага, маю пра што подключыць. Ну, дзяўчынка магла, незнарок укусіць маці, і ўсё, панеслася. Блін, гэй. Імпат. Працуй давай. Ой. Хтосьці новы? О, які працяглы нік. Хвіліночку. Зараз я ўсё прачытаю. Добра, не зараз. Так. Трек... Блін, вельмі складаны нік. Прабач. І сорі за тое, што я не магу прачытаць. Але вітаю кацінай сям'і. Спадзяюся, табе тут спадабаецца. Alright. Sorry, I cannot manage to pronounce your username. So I just welcome to the Kitten family. I hope you like it there.
Ну. О. Йой. Добре. Все настолько серйозно, що окуляри. Окей. Ага, яна несапраўдная маці Холзі. Окей. Why does everybody look so upset? I think something serious is happening. I'm worried. I still haven't seen Richard. I looked for him so he could explain, but he can't be found. So, what do we do now? I was told to wait here because Hazel wants to No. see us. There are grown-ups coming, and your mother needs to talk to them. Oh, then I'll go hide, because grown-ups talk to me too much. If you want, sweetie. But don't wander off. Go on. Show me what you do to make sure no one spots you. Okay, here I go. Стелс. Найс. Это одна з дисциплінів Малковіяну. Leisha. It's been Hi. a while. Hey, Amen. О. Окей. When did you get out? Сорі, я не почекала, што гэта. О, 10-е пакаленне. Бра. That's nice. Ну, вось гэта не nice. Але 10-е, ну, хаця б, ну, бліжэй. Ну, а вось, у яго ўжо ёсць дзіця, у яго... О, блін, гэта ж усё тут пішацца. У Холзі няма дзіця. Ага. І невядома, хто ейны сір. У яе таксама невядома. У яе вось напісана, хто сір. А вось сур'ёзны мужчына, і дзіця, і сір, ён вентру, вядома. Уф. Ну, ён нармальна так стары. Жесть, гэта будзе трэба ўсё прачытаць, таму што я люблю лор. Трэба больш лора. Люблю чытаць. Але гэта не на стрыме. Таму што я буду проста сядзець, ведаць, паўгадзіны і такая... Інтрэсцін. Ведаеце, што яшчэ цікава? Я хачу неяк паспрабаваць пастрыміць чыста на англійскай ці на польскай, чыста па прышпілю. Як вам такая ідэя? Ой, привіт, Таня. На польскай. Седаеш, Арыгана, я проста пакуль была ў шпіталі, я падцягнула сваю польскую. Таму я могу размаўляць языку польскім. Мне трохи латвієст. Але так, не задужу. Бо праві не кажыстым з языка польскага. Але як бачыш? Ну вось можна. Можна, не ведаю, можа на наступным стріме. Я хочу, добра, я паспрабую і на польскай, а пасля на ангельскай. Просто таму, што мне самой цікава, ці дам я рады. На чэшскай, но йо, ткампер, но йо. Ано. Tonight. Прабач, на чэшскай пакуль што слабо, я недастаткова ведаю.
That or she's a major drama queen. Баян. You shouldn't make light of the situation. Believe me, there aren't many of us who have experienced a Code Red and survived. Thanks for the heads up, Professor Bazori. First Siaka, now you. Why won't anybody give me a break tonight? Maybe you asked for it. Or Не-не-не. maybe if you behaved in a manner more appropriate to the circumstances and our setting, then you'd better understand why everyone is so nervous. Я... Ой, добре. Ні, йому і мені лучше. Добре. Stop it right there, Bazori. Don't take that tone with me. I choose what lessons to take. We must all remain calm and accept Ну, any ён outcome we увогуле, get, гэта even from the база, most я на unusual ягоным sources. баку That's кшталту. surprising to hear. 10-е поколение, нормально. At least your certainties come from a more solid source than a prophecy from a child of Malkov. You don't know what you're talking about. All I'm saying is that whatever the problem is, your hallucinations aren't gonna help us solve it. Гэта не просто галлюцинации, гэта магічныя вампірскія галлюцинации. Hello. And yet, many of the things I saw ended up happening. Quentin King's disappearance, Hazel's rise to power, your breakup with Hilda too. But you're probably right. It's just Hazel and her flair for the dramatic. Only time will tell. Ну что, Good evening, ідем на ladies, споткання sir. нарешті. The prince shall see you now. Окей. О, глядіться, ми зараз можемо що замутити. Так, яна мятежная зорочка, прекрасная дива, ярким промнем, освятляючая ночи Бостона, и мем, ведая, что нести свет у свет цемры может быть небяспечна, але ёй усё адно. Профіль абірае з... Добра, у нас ёсць сыщик. Гэта веды і навыкі, якія дазваляюць ўсё рабіць вельмі скрытна, выпытваць інфу. Майстар на ўсе рукі. Окей. Як мага больш характарыстык і навыкаў. Чисто такі сіротнічок, універсальны. Ветэран. Профіль арыентаваны на дыялогавыя навыкі і фізічныя характарыстыкі. Пазваляюць выкарыстоўваць ауру персонажа ў разгаворах. І гэта ўсё, канешне, цудоўна, але якая ў нас аура на 12-м пакаленні? І профіль, які мы можам самі ствараць. Мне пакуль цікава паглядзець, як можна раскідаць навыкі. Ага. Добра. Меню дысцыплін. Ну, веліч, вядома, хачу веліч. Ну, хаця і гэтай бачанне файна. Блін, усё файна, капздец. Всё хачу. Хачу усё. Добра, няхай будзе гэта. Базовый показчик. Так, а шо? Ось. А як укласти пункти? Шо? Добре.
Чому варто було брати інше просто. Добре, давайте у соціальне. О, полепшить. І йдемо у дисципліни. У нас замало досвіду, чи що? Як? Добре. Йомий. Все, нарешті. Пожухно. І хочу ось знову соціальних навиків собі подобрати. Все, круто. Ось все. Пробачте за тишь. Ось наша Hazel. головная. Якая. Поглядите, який є мейк чудовний. Come in, MM. I wanted to have a word with you. What can I do for you? I'm glad you're here. It's been a long time since we last saw each other. Tell me, where were you tonight? Like everybody else, I suppose. At home, getting ready for the party. How fortunate you weren't running early. Why? What's happened? You know what the Code Red means. There was a breach. This is intolerable. These agreements were supposed to celebrate the power of my court. Instead, I've been made to look a fool in the eyes of my allies. We'll have to increase our diplomatic efforts with the Warlocks. Send new emissaries to Osborne. What's that got to do with me? Don't you worry about that for now. We have more urgent matters to attend to. We bring Journey to me. Ой, а тобок не запитать мы не можем. Тобок один у нас вариант нарваться и нарваться. Ой. She hasn't done anything. Hazel. I'll be the judge of that. Okay. Yes, my prince. Мы не I'll be будем right back. нарываться. Я didn't не bring you ведаю, here до just for чого that. це приведе, I have але лепш не something to нариватися offer you. на принца. I'm listening. It's about the Primogen Council. You know everyone who's in it. Beryl, Richard, Hilda. Ну. Their support was much appreciated after the disappearance of the previous prince. О, в свете темры лепш не выебываться. But now, they've become an obstacle. It's been going on for months. They systematically oppose everything that I do. It must stop now. Уф, а мы не можем. The Camarilla has faced many challenges in the past few years. Many of our strongholds have fallen. I won't let Boston suffer the same fate. But for that, I need loyal allies. Also, how would you like a spot in the Primogen? What? You've always taken care of your community, MM, without ever asking for anything in return. It might be time you took a leading role in the community's affairs. Hilda won't let you do it. She'll never see me as her equal. Being seated next to her child? She'll feel humiliated. I'm her prince. She will obey me. She's not gonna like it. I don't care. What I'm offering is much bigger than all that. Нам What do you think? уладу пропоновують. I don't know. I need to think about it. Time is of the essence. You're a businesswoman, MM.
I know you'll be up to it. But we'll talk about it again soon. Не, я б не In the хотела, meantime, тому що гэта I адразу, know. калі Jay, ти I'm going to go see занадта Sylvia впливовий, I need to clear my head. Do it. You калі ти won't be занадто able to hunt впливовий, tonight. гэта It's як better to be prepared. Bring me мішень Journey. собі на I Ілві will. намалювати. I have the utmost confidence in you, MM. Do not fail me. You can count on me. What the hell is going on? Я так само не розумію, що зараз довелося, але окей. I'm happy to see you in one piece. Hey, Sil. I'd like some refreshment, please. О, Of course, I'll get you a glass. I was thinking more like a vessel. Ага, гэта, напевно, чоловік, так. Oh, serve yourself. But try not to damage them, okay? They're all I've got left in stock. I get it, I'll be careful. I'm right here if you need anything else. Ого. Хавка. Беспечная зона. Это Элизиум называется. Алло. Добре, ні. Беспечная зона — место, где никто не убачить, як вы пьете кроў. Каб знайсці такое место, хорошенько оглядитеся. За один раз у беспечную зону можно отправить только, грабайте, одну ахвяру. Окей, нам хватит. Now's not the time to be thinking about that. We're not the only ones freaking out. Look around. Exactly. We've got to keep our wits about us. Got it? Yeah. Ось, я думаю. Найс место. І заманіть сюди ахвяру. І каб ахвяра була одна. We can't wait around like this forever. Бо іначе підозрюю. Ось ще одна. Така зона. Ось ми зараз... О! Хай герлі. Do you want us to... Як я її заманю? Do you need me? Так, так. Hi. Do you need me? Так, хочу. Так, а що мені робити тепер? Як мені її заманити? А? О. Окей. Так, а що робити? Ну, давайте поспробуем. Все. Моя. Где? Добре. Уф. Покушать. Ага, нам треба триматися. І таночки, нам треба зараз триматися. О, водичка, дякую, дякую. Ой, зараз так само поп'ю. Кусп. Так, кусп. Блін, я замало сожрала. Треба було більше брати. Ти нормально, я...
Некаторыя ахвяры маюць асаблівы эмацыйны зарад. Рэзананс атрымліваем. Ага, дадатковы досвед. Калі ахвяра выжыла, можна выпіць яе кроў другі раз. Ага, але тады ахвяра дакладна памрэ. Ну не, ну не. Окей. Ну все, не, нам треба яшчэ паесці. All right, Jay. Where are you hiding? I'll stay here. Хочешь стоять тут, а я не хочу, каб ты стоял тут. Пойдем, мне треба покушать. Going. Який ошейничек. Матка воск. Поехали. О, блин. Я занадто боюсь их забить. Ну добре. Будь тупо, коли я забью, тому я их не допиваю жестко. Ну добре. Ну, поднадкусывала сапраўды. У мяне пунктаў крыві чамусьці стала менш нават. В сэнсе. Ох. Магла не есці нават. О, мабыць, тут яшчэ, не? I know that perfume. Jay. Ага. Ну, погнали, давай глядзець. Штось тут адбылося. Оп. Where did you go, Jay? Ось ён прыйшоў. Кагосьці паеў. Так, паеў. І мне туды. Так ладно, туды. Не? Ці наадварот туды. Ой, за Беларусь. Так. Так ладно. Не, нам туды. Окей, окей. Дзе? А, вось яму ўжо хтосьці лекцыю чытае, што нельга так з ежай. Underwood and Fang. Zori's ears must be burning. А вось. Hey, Fang. Good evening, Miss Lewis. Call me a ma'am, please. Did you come with Caleb? Yes, but he's so very busy. You didn't happen to see Journey, did you? I'm sorry. I don't know everyone's names yet. Окей, ми його вже знайшли, амаль. Але пришпільно. Тут виглядають вольності. I smell gossip. Треба робити все ручками. Отримані повідомлення.
Her last message to Abigail. The file. Wonder where they put it. That could be of interest to me. Zikala saw. Jay always got along well with her sire. Lucky bitch. Пришпиль на доследование. Погнали. О, гэта наш файл. А, гэта візіткі. Блін, тут столькі ўсяго, я думала менш будзе. І механік, і ўсяго. Ха. Ага. Окей. Визитки клуба. Угу. Это обновляя волю. Ага. Вітанки, вітанки. Где тут гэта? Ось, Алый салон. Окей. Бо хтосьці быў кампуктара, а пасля пайшоў. Дзе нам цяперака знайсці файл? Патрэбны. О. I hope you didn't forget anything, Jay. Добре. Ну, я не знайшла доку. Гэта, напэўна, пагана. Ну, вось я правда бачу толькі здымак. Кампуктар. Не хакер я. Прыкра, што тут няма гэтай самай жа сістэмы, як у Bloodlines. Ось, мне трэба гісторыю пошука. Дзе мне знайсці гэты файл 98-го года? І трэцяя старонка. I hope you didn't forget anything, Jay. Ну, добре. Спочатку прочитала як кринж, ну, дет. Добре. Добре. О. This can't be happening. I swear, she was standing there, playing me for a sucker, pretending she just happened to be in the archives. And what did you say to her? I played dumb. I said, as you like, Miss Abigail Naomi. And I left. What did she take? A page from a file about an old party that she tore out. Мы ее не знайдем Why would she там. need that? Why now? I wonder. Окей. It's locked. Там зачинено. Окей, окей. Ось там, напевно. Так, там архів. Окей. Окей. Добре. Ага.
Ні, нема картки, треба знайти. Блін, це тупо квест. He's all right. Тупо квест. Пришпільно. Так, гэта ми вертаємося. Why won't she answer? Ти хто? I'm sorry about before. I'm just a little edgy tonight. I know. This isn't the first time we've gotten in a fight over nothing. Your child, Imani. She was there. Still no news? No. Radio silence. And Hazel refuses to talk to me. I spent months kowtowing to those Hartford assholes for this agreement. If she has the info, now's not the time to hold it back. These Hartford guys. How well do you know them? Well enough. Hi. I won't let things end like that. I'm looking for Journey. Have you seen her? No, I'm sorry. I assume you've already tried her office? You told me you knew the Hartford Warlocks well. Yeah, some of them. I was in touch with their representative, Deneb. He was supposed to replace me on the Походу, council. я хутко отвалюся. Потому Not что really. я уже все, я не It's part of могу the agreement with the Chantry. Deneb and I were заховувати supposed to увагу. switch Я places. зараз Why was Hazel doing business with them? She had plans for the blood market in the region. Ugh. We were meant to be in charge of supplying high-quality blood. They were supposed to take care of stabilizing it, or try at least. That's nuts. Has anyone ever tried it before? Never. That's why I'm worried. I don't give a shit about Hartford, but this project is really important. I understand. Ну, мені просто Well, I'll leave you to it. I've got дуже to у find сон Jay. клонить. Я If I see вовремя Journey, нічого I'll не tell her you're можу looking for her. робити на гэтых леках. Я тому завтра пойду до лекара тлумачить, что не так, потому что так не мусить бути. Я мушу бути хоча б трошки функціональною. А, я зовсім не функціональна. Ну добре, я трошки функціональна. Несколько годин на день. І після все. Блін. Can I help you? I've got to talk to Jay. You haven't seen her, have you? No. You should ask April. It's a good idea. Thanks for the advice. Do you still work for April? Well, aren't you rude? My loyalty is with the court. Seems like Bosley's leading you around by the nose, though. She's got some extra responsibilities, sure, but that's it. I have my own agenda. Mm-hmm. I'm not surprised. I've got stuff to do. See you later. Окей. Ой, что I тут? never liked this stuff before. Why would I want it in the blood I drink now? Ну, ёсць всялякі вентру, які люблять такое дзярмо. I didn't think I'd see you again so soon. Did you want something, perhaps? You haven't seen Journey, have you? She's not here. It would be a shame if you've showed up too late. Блін, ну ні. Я You покуль не буду rotten так son of a ризикувати. bitch. I don't have time for this. If you say so. The pleasure was mine, ma'am. Say hello to your sire for me. О. Ось ми її шукаємо. А, ми з її приїхали. У нас принц 10-го покоління. Принц 10-го. Куди котиться гэты свет? 10-е покоління. Ой. Вось.
Гэты чал нават не галоўны, але 9-е пакаленне і станаўленне ў 98-м. Вось гэта я разумею. Ён тут самае моцнае атрымліваецца. Shit. That's Jay's scarf. Всё. Так бы мовіць, на гэтым мае паўнамоцтва. Всё. Я, хутчэй за ўсё, нешта вельмі відавочнае зараз не бачу. Якая яе фрызура. Просто ачмурэць. Вось, нам трэба знайсці картку. А, я вярнуся ў кабінет. І там мусіць быць картка, напэўна. Мо на стале дзесьці. Не. I hope you didn't forget anything, Jay. Не. Уф. Добра. Што у нас тут? Сюды я не заходзіла. Ось, можа, тут будзе нешта. О. Знову. Ага, паведамленне. Угу. Красивый. Код чырвоны. Што нам дало 0 інфармацыі? Battery's dead. Ах. Oh, I'm playing with fire. If someone spots me... Не, треба зачиніць. Нас тут не было. О, гэт. This page was torn out. Я патрабую твоей дапамогі. Сустрэнься са мной, як толькі... Ага. Добра, значыцца, ідзем шукаць. Детектыўчык атрымліваецца. Ну, окей. I've gotta hurry. I'm not supposed to be here. Добра. О, картка. Картка ёсць. Nice, nice, nice. These books are gorgeous. Lazarus must have paid a fortune for them. Это я поглядела. О, это что? Я, походу, на камеру трапила. Ё-моё. Ну, жопа. Добре. Oh, you again. What do you want? То есть мне... April, have you seen Jay anywhere? You can't let her out of your sight for 2 seconds. The prince sent me to get her. I can't discuss that with you.
Not that I think in a million years this is what happened, but what if Jay messed up somehow? What would happen to her? Depends on the mistake. And how bad the consequences were. At best, the prince will be mad. At worst, destruction? Yeah. Oh, There's sure. a good chance of that. You can tell me. My lips are sealed. The only way I can make sure you don't talk is to keep my Справедливо. own lips sealed. Fine. I won't insist. If you see her, Треба быть tell her I'm looking осторожным. for her. Yeah, sure. What attitude? It's a good thing I was careful earlier. Угу. Зиркнула трошки, нормально. If Zeus had chosen flower to reign over all others, the rose would be queen. If Zeus had chosen flower to reign over all others, the rose would be queen. Нормальный у ей такий кабинетик. Я бы не сказала, что утульный, але... Bosley's looking for answers. Яна сама нічого не ведае, окей. Ну, сюди мне нельга, я зразумела. Але я магу ўжо ісці ў гэты архіў. Вось зайду ў архіў і пайду спаць. О, а гэта... Яшчэ лесвіца ёсць. Блин, всё, я трапіла сюды надолго. Это у нас что? Это нам куды? Нікуди. Туди, мені здається, нам нельга. О, а гэта што? Яшчэ чысці кабінеты. Блин, я ж цяпер не магу пайсці спаць, але я ўжо хачу без конца. О! Не-не-не, мне пакуль сюда не трэба. Гэта добра, што тут такая адзнака ёсць. Яна спойлерная, магчыма, але... Так. Тут больш нічога няма. Угу. Нешта зусім слаба, нічога не магу. The door is locked. Вядома, я нічога сламаць не магу. А як бегчы? Стопудова мусіць быць магчымасць бегчы. Не? Окей. О, тут ёсць бегчы, значыцца мусіць быць таксама. На Б. Але я вампір, ну, са мной нічога не будзе. Я нават калі вампірам не была, быта я зараз вампір, кшталту... Nope. Can't go through there. Я It's бегала locked. на каблуках і не памерла. Oh, great. My shadow. Наша экс. Не, я не пойду с экс размаўляць. Хаця добра ўжо размаўляем. Like this. What's she up to? О. Ну, гэта для трэнераў, вядома, не для мяне. Annals on the First Inquisition. How morbid.
Бостонська камарилля існує вже I'm заснув. tired of waiting. Notes from the Convention of Thorns. Окей. A book about alchemy? That's a weird thing to keep. I wish I was outside instead of being cooped up. So, what exactly did Hazel want with you? Не скажу. I'm sorry, but this is between Hazel and me. I can't believe it. Don't you see what she's doing? Yeah, she's asking for a little discretion, so what? We haven't heard from anyone at the party all night. Many of our own didn't make it home. And she's still reigning through division. She's doling out information strategically. It's the worst possible thing to do in a crisis. And we needn't even mention how she treats the Primogen. She straight out refuses to see us. She's isolating herself. It's a bad sign. Hazel's gone completely paranoid. She asked me a ton of questions. You understand why I'm worried? I don't need this right now. I've gotta go. I've got stuff to do. Нікому нельга вірити. Нікому. Нехай думає, що ми на їйному боку. О. Hi, guys. Прости, не могу. Yes? Не могу. Добре. Так, мені треба у архів. О, это тут. Jay, what were you doing in the archives? О. Угу. Окей. Добре, ідемо. Ось. Так. О. File about a party from a few years ago. It's the one Journey asked Скористалася ні на Abigail to що. look at. Ага. Яны зробили маскарад. Це правда. Here's the connection between Journey's email and the page that was torn out at Abigail's. Journey asked Abigail to meet her in an alcove at the bar. I have to find Abigail. We've got to talk. Так, ховаємо. Що у нас тут? О. Добре, добре. Біжимо. А. Тобто тут нічого нового. Ясно. Нам теперь у бар. Гэта мусіць быць там мы мусілі знайсці гэту пані і так.
О, гэта наша. Наш. Добра, мае мазгі ўжо згатаваліся, таму я не буду мучыць сябе і пайду спаць. І вас не буду мучыць тым, што я ўвесь час маўчу. Дзякуй вялікі ўсім, хто прыйшоў на гэты знянацкавы стрым. Ну, буду, я постараюся спунькаць салодзенька. Вось, і ты, вядома, калі ласка, спунькай салодзенька. Музыка пачалась, не пачалась? Ну, я надеюсь, ёсць. Так, все нормально. А, вось. Ха-ха, у меня снова отключились мои наушники. Ну, значит, я без музыки буду. О, все. Лідза амаль не збегла, все, іду спать. Дзякую всім, хто завітаў. Добраноч, салодзенькіх вам сненняў. Да, добраноч, салодзенькіх сненняў усім, хто завітаў. Давайте, я ўжо забылася пра тое, што можна рэйдзіць. Давайте зарэйджу кагосьці. О, Эрика ёсць. Давайте зарэджу Эрику. Все, усім добраноч. Good night.